Чэрвень 2025 году. Китайский лидер упершыню запросил Александра Лукашенко у свою приватную резиденцию. Мне очень приятно вас видеть, мой старый друг, президент Лукашенко. Между нашими странами все крепнет традиционная дружба. Два кіраўнікі ціснуць адзін аднаму рукі, робяць комплименты и обмениваются подарунками. Хотел бы, чтобы у вас было дома. На публіку ўсё выглядае як ідылія, але ў размовах перад аб'ектывамі камераў палітыкі замоўчваюць адну праблему. Па-за летась Кітай злавіў Беларусь на падмане. Найбліжэйшае атачэнне Александра Лукашэнкі арганізавала схему кантрабандных паставак у КНР, а прыбыткі выводзіла ў афшоры. Летась Пекін увёў эканамічныя санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў, але ўжо амаль год інфармацыю пра абмежаванні трымаюць у сакрэце. Сёння мы адкрыем гэтую таямніцу. А таксама распавядзем, як жаданне набліжаных да Лукашэнкі дзяльцоў зарабіць прывяло да шматмільённых стратаў для ўсёй Беларусі. Сённяшнюю гісторыю мы зрабілі ў партнёрстве з рабочым рухам. Я Лёна Чарняўская, прышпільвайцеся і паехалі. Як зарабіць мільёны долараў на тым, што ў тваёй краіне нікому не патрэбна і задарма. Такую законную магчымасць нядаўна даў усяму свету Кітай. У тамтэйшай кухні ёсць мясцовы делікатэс – курыныя лапы. Не ножкі, а менавіта ступні і пальцы курыцы. Желатинавая структура лапак добра ўбірае азіяцкія інтэнсіўныя спецыі. А традыцыйная кітайская медыцына перакананая, што багатыя на калагены лапкі спрыяюць здароўю скуры і суставаў. Chicken feet. Chicken feet. Chicken feet. У Паднябеснай, дзе іх часцяком называюць феніксавымі кіпцюрамі, гэта делікатэс, які нярэдка каштуе даражэй за курынае мяса і нават ялавічыну. Яно і не дзіўна. Уявіце сабе, колькі трэба курэй, каб іх лапак хапіла на вячэру даросламу мужчыне. У мінулым не такія папулярныя курыныя лапкі з ростам дабрабыту насельніцтва ў Кітаі увайшлі ў мейнстрым. І нават сусветна вядомая сетка рэстаранаў KFC далучылася да тренду. Сетка хуткага харчавання, добравядомая па рэкламнай кампаніі «Пальчыкі абліжыш» дадала курыныя лапкі у сваё меню. Курыныя лапкі сталіся нумарам 1 у імпартавым спісе кураціны ў Паднябесную. Летась краіна імпартавала 450 тысячаў тоннаў гэтага прадукту на амаль 2 мільярды долараў. Сярод топ-дастаўцаў Бразілія, Расія, Таіланд, ЗША ды Аргентына. Але даставіць лапы на кітайскі рынак не так проста. Кітайскі санітарны кантроль надзвычай жорсткі. Гэтак, у сакавіку гэтага года, пасля ажно 2-гадовага перапынку, быў адноўлены імпарт з Аргентыны, а ўжо ў траўні ў чорным спісе апынулася Бразілія. Пекін вінаваціць і ў тым, што імпартавыя абмежаванні часам палітычна матываваныя. Напрыклад, у 2015 годзе за ўспышкі птушынага грыпу ў ЗША Пекін цалкам забараніў адтуль імпарт лапак. У 2017 годзе ЗША абвясцілі сябе цалкам ачышчанымі ад гэтага вірусу. Але кітайская забарона прадоўжылася яшчэ 2 гады. Дзеля доступу на гэты звышпрыбытковы, але вельмі зарэгуляваны рынок і прыдаліся цёплыя палітычныя дачыненні афіцыйнага Менска з Пекіном. Беларусь открывает новые горизонты. Первая партия мяса птицы, это более 200 тонн, поставлены в Китай. У 2018 годзе доступ на кітайскі рынок атрымалі першыя 5 беларускіх птушкафабрык. У 2020 яшчэ 3. Акрамя мяса едуць і курыныя лапкі. Іхны экспорт з Беларусі ў Кітай рос як на дрожжах. 10 тысячаў тоннаў у 2020 годзе, потым 17, 43, 60. У 2023 лапак прадалі амаль на чвэрць мільярда долараў. Беларусь увайшла ў топ краінаў экспарцёраў, побач з такімі гігантамі жывёлагадоўлі, як Бразілія, Аргентина, ЗША ці Расія. Это продукты, похожие на то, что мы поставляем в Китай. Но уже новинки. Новинки последние. Але калі курыныя лапкі з Беларусі занялі 11% ад агульнага імпарту гэтага тавару ў гіганцкі Кітай, сябры ў Пекіне прызадумаліся. З Паднябеснай Беларусь накіроўваюцца кантралёры. Правёўшы разлікі, яны прыйшлі да высновы, што з Беларусі ў Кітай ішло ў 2024 годзе на 30, а то і на 40% болей лапак, чым Беларусь у стане іх вырошчваць. А значыць, Менск парушае дамоўленасці і пад выглядам уласнай прадукцыі перапрадае чужую. Атрымалася як у гісторыі з кантрабанднымі пастаўкамі свініны ў Расію 10 гадоў таму, калі ў справу ўмяшаўся Рассельгаснагляд. Это мошенничество, это жульничество, это нехорошо. У перыяд паміж
Паміж жніўнем і снежнем 2023 году 3 з 5 беларускіх пастаўшчыкоў курыных лапак згубілі права на экспорт у Кітай. А ў снежні 2024 з-за аналагічнага падману на пастаўках птушынага мяса амаль увесь экспорт птушкі з Беларусі быў спынены. І як нам удалося высветліць падчас званкоў на птушкафабрыкі, забарона працягваецца дагэтуль. На Китай мы пока временно не, поряд белорусских предприятий, ограничения экспорта, поэтому пока не приостановлен экспорт на Китай. Только 2 фабрики работают, наша и Викторская. И у всех, как правило, уже законтрактованы объемы. А все остальные закрыты. А почему закрыты? Ну, я не знаю. Это скорее китайскому таможенному управлению вопрос, не ко мне. Итак, беларускія птушкафабрыкі атрымалі доступ на новы шматмільярдны рынок курынага мяса і, галоўнае, высокамаржынальных курыных лапак. Але страцілі яго праз тое, што нехта карыстаўся гэтым вакном для незаконнага рээкспарту. Хто ж гэта так нашкодзіў інтарэсам краіны? У маіх руках дамова ад 2022 году аб рээкспарце праз Беларусі ў Кітай курыных лапак з Турэччыны. Прычым падпісалі яе не беларускія кампаніі. З аднаго боку фірма з Вялікабрытаніі, Monster Business. Яна бярэцца закупаць лапкі ў абмежаванага кола турэцкіх вытворцаў для пастаўкі ў Беларусь. З другога боку кітайская кампанія Winshin Trade Limited. Яна мала таго, што абавязваецца прадаваць прадукцыю з максімальнай выгадай ў Кітай, але яшчэ і гарантуе брытанскаму партнёру, што будзе бараніць беларускі рынок ад канкурэнтаў. Але пачакайце, адкуль у нейкай кітайскай кампаніі ёсць магчымасці гарантаваць партнёру эксклюзіўныя пастаўкі і недапушчэнне канкурэнтаў на беларускі рынок? Сакрэт у персонах, што стаяць за гэтай фірмай. У 2023 годзе у спісе ўласнікаў Winshin Trade Limited з'яўляецца грамадзянін Беларусі Сергей Грабенкін. На яго ж запісаны і фірмовы сайт кампаніі. Расчараваныя, чакалі кагосьці з гучным прозвішчам? Пачакайце. Дзядзька Грабенкіна – гэта Сергей Аношка. Раней Аношка працаваў першым намеснікам і выконваючым абавязкі дырэктара дзяржаўнага прадпрыемства «Беларусьторг», якое ўваходзіла ва ўпраўленне справамі Лукашэнкі пад кіраўніцтвам Віктара Шэймана. Пакуль супраць структураў ведомства не ўвялі санкцыі. Пасля 2021 году Шэйман разам з намеснікамі і шэрагам іншых былых чыноўнікаў з управ справамі паступова зышлі з дзяржслужбы. Вось як адзін з іх у запісанай беларускімі спецслужбамі телефонной размове описывал свое новое место працы. Я уже закончил с этой самой карьерой госслужащего. А когда ты уже? Ну вот я с прошлого года, с ноября месяца уже. Просто зарабатываю деньги. Ну как бы недалеко от управления делами, но... У 2021 годзе Аношка разам з нядаўнім былым намеснікам кіраўніка ўправ справамі Лукашэнкі Андрэем Свірыдавым заснаваў фірму «Вектор Капітал Груп», якая стала новым падмуркам ценявой бізнес-імперыі Віктара Шэймана. Сярод кантрактаў «Вектор Капіталу» ёсць наўпроставыя здзелкі з той самай кітайскай кампаніяй Winshin Trade Limited, у складзе ўласнікаў якой пазней аказаўся плямяннік Аношкі. З бізнес-партнёраў Віншына брытанскай фірмы Monster Business таксама тырчаць беларускія вушы. Вось даверанасць, выпісаная на грамадзяніна Рэспублікі Беларусь Дмітрия Жукоўскага, якому надаюць права прадстаўляць кампанію Monster на тэрыторыі нашай краіны і права подпісу ў выкананні здзелкі з фірмай Winshin Trade Limited. У 2018 Жукоўскі працаваў у кампаніі Global Custom Віктара Шэймана. Фармальна Global Custom належала каханцы Шэймана і сваяжцы яго першай жонкі цырульніцы з Адэсы. Итак, британская Monster Business з беларускім следам прадае турэцкія лапкі кітайскаму Winshin Trade Limited. Monster Business пастаўляе іх у Беларусь, а адтуль іх на Кітай адпраўляе ўжо беларуская кампанія ГБК «Шаўковы шлях». Дырэктарка там Тацяна Аношка, цётка аднаго з былых уласнікаў Winshin Trade Limited і жонка былога супрацоўніка ўправ справамі Сергея Аношкі. Сярод акцыянераў гэтай кампаніі бачым Сергея Шэймана, сына найбліжэйшага паплечніка Александра Лукашэнкі. Мы позвонили фигурантам гэтай гісторыі. Алло, Дмитрий Владимирович? Да. Добрый день. Меня зовут Игорь Кулей, я журналист Белорусского расследовательского центра. И мы сейчас пишем историю о поставках куриных лапок в Китай. Вот. И там упоминаем вас и фирму Монистар, которую вы представляли. Я к этому отношения никакого не имею. А согласно доверенности компании Monster Business ЛП,
Итак, мы показали, як турэцкія лапкі трапляюць у Беларусь. Цяпер давайте прасочым, як яны становяцца кантрабандай на шляху з Беларусі ў Кітай. На прыкладзе вось гэтай пастаўкі з таго ж 2022 году. ГБК «Шаўковы шлях» – шэманаўская фірма, якая атрымлівае імпартныя лапы і адпраўляе груз у Кітай канчатковаму спажыўцу ганконгскай фірме Cloudtop Agriculture Limited. Але да таго, як яны даедуць да Cloudtopа, партыю лапак перапрадаюць 3 разы. Цана за кіло указаная $2,5. Гэта значна ніжэй за сярэдні кошт імпарту курыных лапак з Беларусі, які мы бачым у кітайскай статыстыцы. Чаму фірма Шэймана прадае свой тавар настолькі танней? Адказ вельмі просты. А яна і не прадае яго танней. Такі нізкі кошт афармляюць толькі для беларускай мытні, каб занізіць свае прыбыткі і плаціць ніжэйшыя падаткі. Спярша «Шаўковы шлях» прадае лапкі кітайскаму Winsheng Trade Limited, а потым ад Winsheng Trade Limited праз брытанскі Monster Business да фінальнага пакупніка кампаніі Cloudtop Agriculture Limited. З кожным перафармленнем груза цана расце, і частка прыбытку адпаведна сядае ў Вялікай Брытаніі і Ганконгу. Кітайскаму спажыўцу груз даходзіць уже па цане $3,5 за кілаграм. На 40% больш, чым тая цана, якую ГБК «Шаўковы шлях» паказвае беларускай мытні. Можа падацца, што долар навару на 1 кілаграме гэта не шмат, але памножце гэта на 60 тысячаў тоннаў, якія Беларусь экспартавала ў 2023 годзе ў Кітай, і атрымаецца $60 мільёнаў, якія можна схаваць у офшорах. Татьяна Васильевна? Да. Добрый день. Меня зовут Игорь Кулей, я журналист Белорусского расследовательского центра. Скажите, ГБК «Шелковый путь» продавал компании Winsheng Trade Limited куриные лапы по цене на 40% заниженной от рыночной стоимости. Вы можете мне объяснить, почему так происходило? Почему по $2,5, когда на китайском рынке они стоили $3,5, вы их продавали? Татьяна Васильевна? Так само поклала слухавку. Ну і ў завяршэнне, як усё гэта маскіруецца пад выгляд прадукцыі беларускага дзяржаўнага прадпрыемства, акрэдытаванага ў КНР. Вось дакумент-інструкцыя. Што праўда, тычыўся ён рээкспарту не турэцкіх курыных лап праз Беларусь, а украінскіх. І кампанія-рээкспарцёры належыць да сеткі не Віктара Шэймана, а другога буйнога гульца, дапушчанага беларускімі ўладамі да гэтай кантрабанды. Александра Зайцева. Гэты бізнесмен таксама патрапіў пад санкцыі Еўразвязу і ЗША як гаманец Александра Лукашэнкі. Перад тым, як рэзка стаць буйным бізнесоўцам, ён працаваў у Радзе бяспекі Беларусі памочнікам старэйшага сына Лукашэнкі Віктара. І ў ланцужку Шэймана, і ў ланцужку Зайцева для прыкрыцця кантрабанды выкарыстоўваецца дзяржаўная фабрыка «Рассвет». Паводле гэтай інструкцыі птушыныя крылы закупалі на украінскай фабрыцы ва ўпакоўках з мясцовымі фірмовымі налепкамі. Пасля прыезду ў Беларусь каробкі ехалі на птушкафабрыку «Рассвет», дзе ўсе налепкі мяняліся на беларускія. У інструкцыі так і напісана. Да мова працэсінгу, па якой «Рассвет» ажыццяўляе перапрацоўку ахалоджанай прадукцыі, працэсінг, вырабляючы замарожаную прадукцыю, фактычна адбываецца толькі змена маркіроўкі і выпіска новых дакументаў. І ў іншым месцы. Уся прадукцыя, якая пазней з'едзе ў КНР, павінна мець толькі маркіроўку «Рассвету». Пад прэтэкстам анкетавання мы дазваніліся да намесніцы дырэктара па камерцыйных пытаннях фабрыкі «Рассвет» Алены Герус, якая ў рэзкім тоне адмовіла, што працавала з кампаніяй «Шаўковы шлях». Але прызнала, што завод пастаўляў прадукцыю ў Кітай, а пасля патрапіў у чорны спіс. Мы сейчас закрыты. Отгружались с 21 года. Угу. А закрыты с какого года? 24-го. 24-го. А сейчас какие шаги предпринимаются для того, чтобы получить обратно сертификат? Все документы поданы. Праз некалькі тыдняў мы зноў патэлефанавалі Алене Герус, але ўжо як журналісты БРЦ. Елена Николаевна? Да. Добрый день. Меня зовут Игорь Кулей, я журналист Белорусского расследовательского центра. Передо мной лежит инструкция, справка по алгоритму документального сопровождения, логистикой и фактической работы, задействованные в процессинге субпродуктов куриных лап украинского производства на фабрике «Рассвет», согласно с которой на фабрике «Рассвет» переклеивались наклейки. Но здесь ваша фамилия, здесь фамилии других участников этой схемы. Пожалуйста. Так само кинул.
Итак, што мы высветлілі па выніках нашага расследавання? Пасля таго, як Пекін дазволіў беларускім птушкаперапрацоўчым заводам пастаўляць у Кітай уласную прадукцыю, Віктор Шейман і былы памочнік Віктора Лукашэнкі Александр Зайцаў скарысталіся гэтым для таго, каб зарабіць на кантрабандзе замежнай кураціны. Беларусь з гэтай кантрабандай выгады не атрымлівае, практычна зусім. Кампаніі выводзяць прыбыткі на замежныя фірмы-пракладкі, як пры закупе кантрабандных курыных лап, так і пры пастаўках іх у Кітай. Паводле падлікаў кітайскіх інспектараў, кантрабанда сягала да амаль паловы экспорту курыных лап з Беларусі ў Кітай. То бок кантрабандысты накруцілі прынамсі 40% нацэнкі, або болей за $100 мільёнаў. Мы не змаглі праверыць, ці афшорныя кампаніі сплочваюць падаткі канкрэтна з гэтай дзейнасці. Але ў 2019 годзе Winship Trade Limited дэклараваў, што ўвогуле не плоціць падатку на прыбытак, бо дзякуючы такім пракладкам, як Monster Business, уся ягоная дзейнасць адбываецца па-за межамі Кітаю. Але самую вялікую шкоду беларускай эканоміцы нанёс нават не вывод сродкаў, а той факт, што кітайцы гэтую схему раскрылі і забаранілі імпорт птушынага мяса 11 з 13 камбінатаў, амаль цалкам пазбавіўшы Беларусь доступу да найвялікшага рынку птушынага мяса ў свеце. Калі забарона пратрымаецца год, недаатрыманая выгада можа скласці каля $140 мільёнаў. І будзе расці з кожным наступным днём, калі забарона працягнецца даўжэй. Дзякуй, што даглядзелі гэта відэа да канца, і шчыры дзякуй нашым патронам, якія дапамагаюць нам у падрыхтоўцы такіх гісторыяў. Калі гэта бяспечна для вас, падпісвайцеся на наш YouTube канал і соцсеткі, каб не прапусціць новае расследаванне. З вами была Алёна Чарняўская. До новых сустрэчаў.